Была вясна чароўнае каханне. З сяброўкамі гулялі мы ля мосту, бо там мы сустракалі заляцанне ад хлопцаў, што з суседняга пагосту. Каталіся па сцвезе на маторках, а потым з імі ў клубы ішлі на танцы, а потым цалаваліся пры зорках, пакуль не выганялі іх кітайцы. Кітайцы? Што за гумар такі плоскі? Адкуль яны з'явіліся, нябогі? Так зваліся з другога канца вёскі ўсе хлопцы, бо было іх надта многа. Пакуль яны цягаліся ў Бечы, суседняя то вёска, мо хто знае. Было спакойна ўсё, як днём у печы. Прыйшлі і пачаліся разбіранні. Тады ўцякалі нашы кавалеры, куды хто мог, мы нават іх хавалі. Кітайцы былі злыя, як халера, і пагашчан дадому неслі хвалі. Так ліпеньскія ночы праляталі, в 4 пачынала ўжо світаць, яшчэ ў ветлах івалгі спявалі, а нам пара было лажыцца спаць. А раніцай прыходзіла расплата. Яшчэ ты і не выспалася вось, а поўдзень дзверы моцна грукаў тата, бо выхаванне ёсць. Вставай, лянота, ноч гуляць, дзень спаць. Не ўмееш нават ты даіць карову. Даўно пара прачнуцца і устаць, уставай, піліць на зіму пойдзем дровы. Так, злосны тата гэта вам не мама, не вельмі пагаворыш, так сказаць. Матуля гаварыла, шкадавала, мне ўмелай донька ручкі не баляць. Ужо бацька налажыў на козлы дроў, таненькіх, праўда, шкадаваў жа трохі. Пілілі да вячэрніх мы кароў, без всякае маны альбо падвоху. Так, гэта выхаваўчы момант быў. Бацькоўскія такія выкрунтасы. На самай справе ён мяне любіў. І алгебру рашаў у старэйшым класе. Я шчыра прызнаюся зараз вам, па алгебры 5 ў 8 класе належала нам з бацькам папалам. І нават больш яму, в агульнай масе. Дроў кучка пакрысе ля нас расла, выхоўвалі так дочак азяранцы. З работай злосцю бацькі адышла, і вечарам я вольна ішла на танцы. Вось так юнацтва бегла над ракой, ляцела, нібы птушка ў нябёсах, лілеяй расцвітала ў летні зной і ветрам лёгкім цалавала росы. Як белы лёгкі вэлюм над вадой яно растала ранішнім туманам. Ды засталося ў памяці маёй найлепшым успамінам закаханым.